Прывітанне, дарагі сябра. Зараз мы адправімся ў падарожжа да сусветнага дрэва явар. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай вочы і слухай мой голас. Кожны чалавек пачынаецца ў кропцы. Гэта яго цэнтр, яго кропка адліку. Знайдзі сваю кропку адліку. У мужчын гэта сонечнае спляценне, у жанчын низ жывата. Пакладзі далоні на свой цэнтр, адчуй яго цяпло, яго пульсацыю і пачынай дыхаць разам з ім. Глыбокі, павольны ўдых, спакойны, павольны выдых. Удыхай спакой і прыгажосць гэтага свету. Выдыхай усе турботы, няскончаныя справы, незавершаныя размовы. Зараз нам гэта не патрэбна. Выдыхай, адпускай. Глыбокі павольны ўдых, спакойны павольны выдых. Зараз увесь сусвет дыхае разам з табой. Увесь сусвет жыве ў рытме твайго сэрца. Глыбокі ўдых, павольны выдых. Скіруй усю сваю увагу на свой цэнтр. Убач яго у выглядзе маленькай жарынкі. Вазьмі на далоні. Прыгледзься уважліва, якога яна колеру, якой формы, якога памеру. Глыбокі ўдых і выдых. Твае думкі стаюць лёгкімі і празрыстымі. Нават, калі нешта замінае табе, нейкая думка не дае спакою, не змагайся з ёю. Проста дазволь ёй быць. Няхай яна ўзнікне і растане, нібы туман пад сонцам. Глыбокі ўдых, павольны выдых. Ты стаеш лёгкім, нібы парушынка, і ляціш скрозь аблокі да цэнтру сусвету. Там ты бачыш велічнае і магутнае дрэва. Гэта сусветны явар. Яго крона падпірае аблокі, яго карані прасціраюцца глыбока-глыбока да самага цэнтра зямлі. Разгледзь яго уважліва, адчуй усю моц, усю веліч сусветнага дрэва. Убач кожную галінку, пачуй, пра якія таямніцы сусвету шапаціць лісцё на гэтым явары. Падыдзі бліжэй. Пабач, як у яго каранях гарыць нязгаснае вогнішча. Разгледзь гэтае вогнішча. Гэта сусветная энергія. Падыходзь бліжэй. Не бойся, яно цябе не апаліць. Пагрэйся каля гэтага вогнішча. Разгледзь яго уважліва. Кожны пялёстак полымя. Кожны пераліў гэтага полымя. Падыдзі яшчэ бліжэй. Працягні свае далоні да вогнішча сусветнай энергіі. Не бойся, яно саграе, яно натхняе. Вазьмі маленькую жарынку ад гэтага вогнішча, трымай яе ў далонях, адчуй яе цяпло, яе веліч. Полюбуйся ёю.
Адчуй, як яна цябе напаўняе, натхняе. А зараз прытулі да свайго цэнтра. Адчуй радасць ад гэтага кавалачка сусветнай энергіі. Адчуй, як гэтая жарынка сліваецца з тваёй кропкай адліку. І ад самага цэнтра па ўсім целе разыходзяцца промені мяккага святла, разыходзяцца хвалі прыемнага цяпла. Адчуй, як кожная клетачка твайго цела напаўняецца гэтым святлом, напаўняецца гэтым цяплом, напаўняецца радасцю жыцця. Пабудзь у гэтым стане, падыхай разам з сусветным дрэвам. Глыбокі ўдых і выдых. Адчуй радасць, адчуй цяпло, адчуй натхненне, якія зараз напаўняюць цябе. Зараз ты можаш усё. Яшчэ раз уважліва разгледзь явар, кожную галінку. Пачуй, пра якія таямніцы сусвету шапаціць лісцё на гэтым дрэве. Глыбокі ўдых і выдых. Пабудзь у гэтым стане. І калі ты гатовы, калі ты адчуў усю сусветную энергію, якая зараз напаўняе твайго цела, нібы лёгкая парушынка ляціць скрозь час, скрозь прастору. І патроху вяртайся ў момант тут і зараз. Глыбокі ўдых і выдыхаючы, павольна расплюшчвай вочы. З вяртаннем цябе, дарагі сябра.